Паліцеся ў імя Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. І з пакорай кланяліся ўсе Яму, аддалі пашану Богу нашаму. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. Абвясціў анёл святы аб цудам, невядомым знайсці раней людзям. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. І нясуць анёлы пільнаваць там, для дзіцяці Марыі з Юзафа. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Гэту святую імшу справую за памерлых Садоўскі Мікалай, Аляхновіч Мар'ян і Францішку, просячы для іх радасць жыцця вечнага ў Валадарстве Нябесным. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую воду, якой мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраманце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую воду, якой мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Славяцца у час хрышчэння, шчыра ўсё прымаю. Бо нас спаўняць Бога настаўленні, вернасці былі жадаю. Богу падзяку узнясу, прычаю нас у Божы дом, з ім мы заўсёды прагну. Богу падзяку узнясу, звычаю нас у Божы дом, з ім мы заўсёды прагну. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Слава на вышынях Богу, а на зямлі. Табе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Уладару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане, Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, пасля хрышчэння ў Іардане Ты ўрачыста абвясціў, што Хрыстус, на якога сышоў Дух Святы, гэта Твой Сын умілаваны. Дай, просім, каб усыноўленыя Табою і адроджаныя з вады і Духа Святога, заўсёды жылі мы ў Тваёй любові. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Так кажа Пан: «Вось слуга мой, якога я падтрымаю, выбраннік мой, якога ўпадабала душа мая. Я спаслаў Духа Свайго на яго, ён прынясе народам правасуддзе. Не будзе крычаць і не будзе ўсклікаць, на вуліцы не будзе чутна голасу яго. Ён не зломіць надломленай трысціны і не пагасіць тлеючага кноту. Для праўды прынясе ён правасуддзе. Не аслабне і не надломіцца, пакуль не ўстановіць правасуддзе на зямлі, і наказаў ягоных чакаюць астравы. Я, Пан, паклікаў цябе ў справядлівасці і ўзяў цябе за руку і сфармаваў цябе, і ўчыніў запаветам для людзей, святлом для народаў, каб ты адкрыў вочы сляпым і з вязніцы вывеў палонных, з дому зняволеных тых, хто жыве ў цемры». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Благаславі, душа мая, Пана. Благаславі, душа мая, Пана. Пане Божа мой, Ты вельмі вялікі, Ты апрануўся ў веліч і красу. Ты кінуўся святлом быццам шатай, нябёсы распросцёр, як палотны шатра. Благаславі, душа мая, Пана. Шатры свае Ты паставіў над водамі, кропіш хмары сваёй калясніцай. Святым праз тварыў, зямля напоўнілася Тваімі стварэннямі. Вось распростерлася шырокае і вялікае мора. У ім безліч паўсуноў жывёлаў малых і вялікіх. Благаславі, душа мая, Пана. Усе яны чакалі, што Ты дасі ім есці ў свой час. Калі даеш ім, яны падбіраюць. Калі раскрываеш руку сваю, яны насычаюцца дабром. Благаславі, душа мая, Пана. Яны палохаюцца, калі Ты хаваеш аблічча сваё. Ты забіраеш іх дух, і яны гінуць і вяртаюцца ў свой пыл. Ты пасылаеш свайго Духа, і паўстаюць яны, і Ты аднаўляеш аблічча зямлі. Благаславі, душа мая, Пана. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Пётр, адкрыўшы вусны свае, сказаў: «Сапраўды разумею, што Бог не зважае на асобу, але ў кожным народзе мілы Яму той, хто баіцца Яго і паступае справядліва. Ён паслаў сваё слова сынам Ізраэля, абвяшчаючы спакой праз Езуса Хрыста. Ён ёсць Панам усіх. Вы ведаеце, што адбывалася ва ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі, пасля хросту, які абвясціў Ён. Ведаеце, як Бог памазаў Духам Святым і моцай Езуса з Назарэту, які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх, апанаваных д'яблам, бо з Ім быў Бог». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. І ўсё мацнейшы сабе гаворыць Ян. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. Алілуя, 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 алілуя. Пан з вамі. І з духам. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Слава Пане. У той час, калі народ чакаў і калі ўсе разважалі ў сэрцах сваіх пра Яна, ці не Хрыстос ён, ён адказаў усім: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменьчыка на сандалах яго. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём». І сталася, калі хрысціў увесь народ, і калі Езус, атрымаўшы хрост, маліўся, раскрылася неба, і Дух Святы у цялесным выглядзе, як голуб, сышоў на яго, і быў голас з неба, які прамовіў: «Ты — Сын мой умілаваны, Цябе упадабаў я». Гэта слова Пана. Варта заўважыць, неаднакротна я пра гэта таксама паўтараў, што перад хростам Пан Езус не чыніць ніякага цуда, што перад хростам Пан Езус не аб'яўляецца ў Кане Галілейскай, але вядзе ціхае і спакойнае жыццё. Але жыццё гэтае, як ведаем, вымагала таксама шмат пакоры, каб Бог слухаў сваіх бацькоў, так можна сказаць, на зямлі. І сёння мы ў касцеле перажываем свята хросту Пана. Таксама пры гэтым варта успомніць свой асабісты хрост. І хачу, можа, звярнуць некалькі слоў на цікавую рэч, якую мы сёння пачулі ў Евангеліі. У школе Амерыкі, у шмат школах Амерыкі былі праведзены эксперыменты. Вот уж настаўнікам, которые приходили учить детей, яшчэ сваіх не зналі, перад першай лекцыяй показывали вучняў і гаварылі, што вось гэтыя вучні вельмі талентавыя, вельмі мудрыя, вельмі добра асвойваюць знанні, якія ёсць. І не паверыце, пад канец школы падставовай сапраўды гэтыя вучні былі найлепшыя з усёй школы і з усяго класа. Браты і сёстры, сёння мы таксама пачулі слова Езуса, слова Бога адносна Езуса Хрыста: «Ты ёсць мой сын умілаваны, у табе упадабаў я», а можа, «Цябе кахаю я найбольш». І гэтыя словы тычацца нас, тых людзей, которые таксама гэтыя словы пачулі ў духу падчас прыняцця хросту святога. Бо мы той самы хрост святы атрымалі, што атрымаў сам Езус Хрыстос. І гэтыя словы ў сённяшняй Евангеліі тычацца не толькі Езуса Хрыста: «Ты ёсць мой сын умілаваны, цябе я ўпадабаў я», але кожнага з нас паасобку. Бо для Бога мы ўсе вельмі важныя. І наше жыццё, якое мы атрымалі падчас хросту святого, каб атрымалі дзядзіцтво, каб быць дзецьмі Божымі, яно і з'яўляецца дарам ад Пана Бога, любящага Бога Айца, які хоча для нас толькі добра. Андор Фольдерс, венгерскі піяніста, вельмі знаны піяніста, у веку 8 гадоў мог беспамылкова сыграть целый концерт Моцарта. Беспамылкова. Это, калі хто знаецца на музыцы, это не такі лёгка учыніць. Але ў веку 88 гадоў. Калі меў 16 гадоў, у сваём жыцці перажываў вялікі крызіс. Крызіс так, што не мог нічога сыграть. І ўсе сказалі: «Всё, спаліўся, перагарэў яго талант. Няма того, што ў яго было той запал і тая вельмі мудрасць, якая яму была дадзена Пана Бога». У гэтым часе у Венграх да яго прыехаў учань Франца Рішта, таксама піяніста, прыехаў Эміль фон Саузер, таксама піяніста. І, браты і сёстры, калі прыехаў, папрасіў гэтага маладога 16-гадовага хлопца, каб ён сыграў яму некалькі кавалкаў Баха, Бетховена і Шумана. Гэты напёў увесь умысл, взяў свой талант у рукі і учыніў гэта опять беспамылкова. Пасля выканання гэтых усіх утвораў падышоў Эміль і пацалаваў гэтага хлопца ў лоб. І сказаў так: «Калі я сыграў свой першы канцэрт, то мой настаўнік Франц Лішта таксама да мяне падышоў і пацалаваў мяне у лоб. Але яго настаўнік, а гэта быў сам Бетховен, пацалаваў таксама у лоб і пры гэтым сказаў: «Памятай, запамятай гэты мой пацалунак на ўсё жыццё». Браты і сёстры, мы падчас хросту атрымалі такі пацалунак ад Пана Бога на ўсё жыццё. І гэты пацалунак ад Пана Бога дае нам надзею на змагання ў гэтым свеце, якія і турботы, якія нас чакаюць. І сённяшняе Слово Божие, которое тычыцца: «Ты сын мой умілаваны». Езус Хрыстос, Евангелія, прабачце, калі ласка, хоча скіраваць да нас, што мы для Бога. Няма розніцы, у яком стане жыцця мы знаходзімся, в якой сітуацыі, ці мы людзі моцна верующие, ці мы слаба верующие, ці мы, можа, зусім Пана Бога не пазналі, не адкрыліся на Ягоныя ласкі. Ці можа, маем у сэрцы грэх, з якога ніколі не спавядаліся, бо баімся і ўстыдзімся яго, і страх наперадзе. Мы і так для Пана Бога з'яўляемся кімсь, хто вельмі важны. Бог і так нас кахае. І гэта сапраўдная любоў, якую Бог дае на нас. Яна мае даць нам надзею на жыццё вечнае. І гэтая сапраўдная любоў, калі мы паверым, што Бог так па-сапраўднаму нас кахае, паможа нам перадолець усе нашыя цяжкасці. Але калі мы яе па-сапраўднаму прымем. Хтосьці з філозафаў вельмі мудра сказаў, што Бог нас так моцна, вельмі моцна кахае, што баіцца, каб мы не пазналі, як ён нас вельмі моцна кахае. І в гэтым і ёсць сутнасць, каб мы не адкрылі гэтай сапраўднай любові, бо калі мы яе адкрыем, то мы зменім сваё жыццё. А можа, гэта любоў Божая, якую мы даведаемся, якая ён мае ў дачыненні да нас, можа пераменіць нашае жыццё, а мы не заўжды гэтага хочам. Сённяшняе чытанне гаворыць у першай чарзе: «Вось слуга мой, якога я падтрымаю, выбраннік мой, якога упадабала душа моя. Я спаслаў духа свайго на яго. Ён прынясе народам правасуддзе, не будзе крычаць і не будзе усклікаць. На вуліцы не будзе чутна голасу ягонага. Ён не зломіць надламанай трысціны і не пагасіць тлеючага кноту. Для праўды прынясе ён правасуддзе, не аслабне і не адломіцца, пакуль не установіць правасуддзе на зямлі. І наказаў ягоных чакаюць астравы. Я, Пан, паклікаў цябе ў справядлівасці і ўзяў цябе за руку і сфарміраваў цябе падчас хросту святога». Веру ў адзінага Бога Айца Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. За Езуса Хрыста, нашага Збавіцеля, які з'яўляецца святлом свету, з даверам узнесем нашыя малітвы. Молімся за Касцёл Хрыстовы, каб праз хрост ён нараджаў новых дзяцей Божых для жыцця ў Божай ласцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб, пашыраючы ў свеце праўду Евангелля, дапамагаў людзям прыйсці да адзінага і праўдзівага Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, якія жадаюць пахрысціць сваіх дзяцей, каб яны ўсвядомілі адказнасць за іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскіх місіянераў, каб, абвяшчаючы добрую навіну, Памяталі пра культурныя каштоўнасці таго народа, для якога яны працуюць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб мудра і разважліва карысталася сродкамі масавай інфармацыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы былі ўдзячныя Богу за ласкі, атрыманыя падчас святога хросту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, у асаблівы спосаб даручаем святой памяці Сатоўскі Мікалай, Аляхновіч Мар'ян і Францішку, каб добры Бог прыняў іх у супольнасць святых у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, які праз прыйсце Твайго Сына разганяеш цемру граху і смерці, выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб, перамагаючы зло дабром, мы былі ў свеце сведкамі святла. Праз Хрыста, Пана нашага. 171, 1 и 3. Ночка тихая, зависа, туча сина, Народила Дева чистого Сына. А за Бога Духом явился, Как на слыва детям греху объявился. Спи, миленький сыночек, Збавца свету, Выбачай мой голубочек, бедность лету. Чым цябе, сыночак, маю прыкрываць? Твае ручанькі прыгожай сваёй маці. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Божа наш Ойча, прымі гэтыя дары, якія прыносім на ўшанаванне аб'яўлення Твайго ўмілаванага Сына. З ласкі Тваёй няхай пераменяцца яны ў ахвяру Хрыста, які пажадаў змыць грахі свету, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. З духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты ў цудоўных знаках на Іардане аб'явіў нам таямніцу новага хросту. Твой голас прагучаў з неба, каб мы паверылі, што Тваё слова прабывае сярод людзей. Духам Святым, які зышоў у выглядзе галубкі, Ты намасціў Твайго слугу алеем радасці і паслаў яго абвяшчаць добрую вестку убогім. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы разам з усімі усклікаем разам з імі разам. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на. Вечныя, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, анёламі, святым Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе. Каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: Ойча наш, што ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і Табе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Тваё Валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. 178. Радасная вестка, святы ў Хрысце, радуйся, зямля, уславься, Сын Божы нарадзіўся. Вясёлы, прынеслі анёлы. Радуйся, радуйся, Сын Божы нарадзіўся. Просім паляванні, людзі стайні, радуйся, зямля, узрадуйся, Сын Божы нарадзіўся. Ідзіце, віталі, Бога праслаўлялі, радуйся, зямля, узрадуйся, Сын Божы нарадзіўся. 151. Жаданы Хрыстос нам на свет прыходзіць, ноч у ясным ззянні на зямлю сыходзіць. Цешацца ўсе анёлы, на нябёсы спеў вясёлы. Глорыя, Глорыя, Глорыя in excelsis Deo. Пастушкам анёлы абвясцілі чутку, Віфлеем бяжыце, да стаенкі хутка. Нарадзіўся там Збавіцель, усяму свету Адкупіцель. Глорыя, Глорыя, Глорыя in excelsis Deo. Бо нябёсаў сілы і пасланцы неба, выясніць скажыце, што рабіць нам трэба, бо мы ўсе не разумеем і ажно ад страху млеем. Глорыя, Глорыя, Глорыя in excelsis Deo. Молімся. Міласэрны Ойча, падмацаваныя святымі дарамі, пакорна Цябе просім, каб, верна слухаючы Твайго Сына, мы заслужылі называцца дзецьмі Божымі і сапраўды былі імі. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы. У нашай парафіі трываюць калядныя адведзіны, гэта перадусім малітва і благаслаўленне сям'і, асвячэнне дамоў, кватэр, а таксама магчымасць размовы са святаром. Падчас адведзін стол павінен быць засланы белым абрусом, на ім крыж, свечка, Біблія, асвечаная вада. Запісвацца можна ў святароў у закрыстыі, старэйшыя асобы і тыя, хто можа, заахвочваем запісвацца ў цягу дня. У сераду 12 студзеня у 19:00 святая Імша будзе адпраўлена за душы ў чысту церпячыя. У чацверг святая Імша будзе адпраўлена ў інтэнцыі сем'яў нашай парафіі. Пасля перапынку на зімовыя канікулы ад заўтра узнаўляецца катэхеза ў нашай парафіі. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце ў інтэнцыі нашай радзімы ад 14 да 19 гадзін. Дзякуем за ахвяраванні на будову, за супольную і індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, катэхетычнай залы, адснежванне тэрыторыі вакол капліцы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае, нарадзіў дзяцей. Памолімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Прыміце Божае благаслаўленне, пацалунак Пана Бога, каб мы маглі адгукнуцца гэтую любоў, якую нам Бог даў папраз свой хрост святы. Бо Ён да нас кожны дзень прамаўляе: «Ты ёсць мой сын умілаваны, у табе я падабаў». Калі паверым у гэта, усё магчыма. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. За нашых блізкіх памерлых, за памерлага Садоўскі Мікалай, Аляхновіч Мар'ян і Францішку. Анёл Панскі звеставаў Панне Марыі. Зачала ад Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вось я, слуга Панская. Няхай мне станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. А Слова сталася целам. І засялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Усемагутны вечны Божа, просім Цябе, улі ў нашае сэрца Тваю ласку, каб мы, пазнаўшы праз анёльскае звеставанне уцелаўленне Хрыста Твайго Сына, праз муку Яго і крыж былі даведзеныя да хвалы ўваскрашэння. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Добры Езу наш Пане, Дай ім вечнае няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. 176. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, Барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Нова стала, што яшчэ не бывала, над Віфлеем зорка ясна свету засіяла. Над Віфлеем зорка ясна свету засіяла. Дзе Хрыстос радзіўся, святым дзе радзіўся, нібы чалавек убогі краю славіўся, нібы чалавек убогі краю славіўся. Пастушкі з ягняткам, перад тым дзіцяткам, упадаюць на калені для Яго слаўлення. Упадаюць на калені для Яго слаўлення. І мы заспявайма, Хрыста праслаўляйма, для.